что гости, якія сёння у нас у студыі на нашай творчай кухні сабраліся, яны, як бы мовіць, маю прысутнасць вам нейкім чынам згладзяць. Такім чынам, у нас у гасцях пісьменнік, культуролог, рэдактар часопісу Мінкульт, трохразовы шорт-лістар прэміі Гідройца і пераможца ў намінацыі «Выбар Алексіевіч» за кнігу «Часам панкі паміраюць» Артур Клінаў. Добрый дзень, спадар Артур. Ой, Сергей Календа, выбачаюся. Добрый дзень, спадар Сергей. І Артур Клінаў, літаратар, мастак, архітэктар, таксама меў другое месца ў прэміі Гідройца за кнігу «Шклатара» у 2014 годзе. Так, вось бачыце, я ўжо першую памылку такую зрабіў, і каб іх далей было менш, я попрасіў да нашага эфира далучыцца Дар'ю Бялькевіч. Яна будзе мяне ратаваць, папраўляць, ну і ўвогуле упрыгожваць наш сённяшні, так бы атрымалася, цалкам мужскі стрым і размову. Ну што ж, яшчэ раз добры дзень, добры вечар, шаноўнае гаспадарства, шаноўныя літаратары, і калі можна, я пачну задаваць пытанні і звярнуся найперш да спадара Артура Клінава. У мяне да яго свой піетэт, гэта герой нашай праграмы «Ідэя X», а мне заўсёды прыемна з героем і нашай праграмы сустракацца. Таму, спадар Артур, да вас першае пытанне. От я уже пачытаючы гэты анонс сказаў пра тое, што вы літаратар, мастак, архітэктар. А вот, ведаеце, калі так вот у нас кажуць, вот я і тое, і тое, і тое, і так думаеш, так ён на 30% літаратар, 30% архітэктар. Ўсё ж таки, колькі адсоткаў Артура Клінава ідзе на літаратара? Ці ўсе вашыя прафесіі спалучаюцца у нейкай такой вот, ну, не замінаюць адно аднаму і толькі дапаўняюць? Дякую за питання. Добрый вечер, слухачи. Ну, тут что сказать, конечно, в неким сенсе я могу назвать себе станочником, что я играю на многих инструментах. Вот. Я не лишил бы який отсоток там літератора, колькі мастака. Ну, просто мне цікаво займаться тим, то есть вот проходит час, а тебе хочется спробовать выше. Вот открываешь для себя новую сферу, то есть как бы это такий азарт, такий, ось, видите, ось новое, оно цікаве, ну як би ставишься, як би. Это такий спосіб не зачерстветь, не зашукриться и так далее, и так далее. Я займаюся тим, що мені цікаво. Ось зараз мені цікава література, займаюся літературою. Хоча свій адворотний бок в цій ситуації, бо ведаєте, коли ти граєш в всіх інструментах, то ти не можеш кожному з них віддати стільки часу і віддати всього собі. Тому, звісно, є таке, що коли ти займався чимось одним, ти досягнув би більшого. Ось, і може це правда. Ну, але так сталося, видите. Мені цікаво і мистецтво, і література, і які проекти культурологічні, і кураторські, і так далі. Ось. А може це просто видите, столів, бо конец 80-х, початок 90-х, ви ж пам'ятаєте, це було такі епоха, коли змінялася парадигма світу, коли змінялося громадство. Это была эпоха революции и Великой Шары. И тогда люди начинали не те новые, начинали жить. Все начинали с нуля. Все, я починався інший, починали с нуля. И это было как бы, может, это меня как бы и засталося, это и натхнило, и засталося надалее. Вот я пошедший с нуля, с початку. И вот и пошел в литературу, и мне это подобается. Дзякуй вялікі. Ну, вы чуеце, што, на жаль, вот мне падказваюць, што у спадара Артура
відаць не вельмі добры інтэрнет, таму часам не ўсе словы чуваць, нешта праглынаецца, тым не менш мы спадзяемся, што можа быць зараз там нешта выправіцца само сабой, як это звычайна бывае. Да Сергея Календы пытання. Спадар Сергей, вы тройчы траплялі у шорт-ліст гідройца і адзін раз, як я уже казаў, атрымалі такі спецыяльны падарунак ад Святланы Алексеевич. Вось скажите, вот нейкі эфект ён ёсць ад таго, што вы трапляеце ў гэты шорт-ліст? Ну я не ведаю, там павялічваюцца продажы, там нейкія натхненне больш з'яўляецца для напісання новых твораў. Ну вот што адчуваеце? Па-першае, я просто заўважаю геаметрычную прагрэсію. Гэта атрымліваецца такім чынам, што спачатку быў шорт-ліст, потым адзначылі прэміі ў шорт-лісце. Ну, што тычыцца саміх кніг, некалькі разоў першую кнігу «Падарожжа на край ложка» і «Часам панкі паміраюць» дадрукоўвалі, а на дадзены момант у Логвінава няма папяровых кніг, здаецца так. Я могу сказать только тое, что натхненне, складана казаць пра тое, што натхняе, бо калі кожны дзень працуеш у літаратуры з часопісам, ты не шукаеш натхнення, ты шукаеш вольнага часу. А вось самі па сабе прэміі, як і стыпендыі, гэта, вельмі добрая матывацыя, каб працаваць лепш у першую чаргу. Неяк так, мне здаецца. Ну, таксама матывацыя ўсё ж таки даецца нейкага натхнення, да, ну і разумення можа быць таго, што тое, што ты робіш, яно не камусьці цікава, што яно не просто так, што гэта ўсё патрэбна. Спадарыня, малодшы навуковы супрацоўнік музея літаратуры Максима Богдановича. Вы хочаце што-нибудь дадаць ці, можа быць, спытацца што-нибудь у нашых гасцей? Добрый вечар усім, вельмі рада сёння прысутнічаць. Шкада, канешне, што упала Свердлова, так склаліся абставіны, і мы тут са Змітром за яго ўдваіх. Аддуваемся. Да, аддуваемся. Але, спадзяюся, не сапсуем гэтую праграму. Мне цікава запытаць у нашых паважаных шорт-лістараў, ці думалі яны, прыкідвалі, хто пераможа ў гэтым годзе, якія іхнія стаўкі, на якую кнігу, на сваю альбо на якую-нибудь іншую. Дар'я, ну яны ж таксама шорт-лістары, ну па ідэі яны павінны сказаць «мая кніга», кожны з іх прычым. Ну не факт, можа быць яны штосьці іншае скажуць. Ну, я кожны год у гідройцы выставляю свае месцы і могу сказаць, што я трапляю на 60%. Вось заўжды 60% я угадваю. Ну, я ставлю на першае месца двух адразу. Хтосьці з іх, па маім меркаванні, можа ўзяць бонус, гэты галоўны прыз. І я думаю, што гэта альбо Віжнавец, альбо Федарэнка. Спадар Артур, а вы што скажаце? Я на 99% ведаю, хто будзе, буду агучыць. Думаю, пакуль это просто некорректно. А мне пытанне, у меня зусім кепскі інтэрнет, ці все ж таки уже лепш стаў? Ужо стало лепш, мне цікава. Вы, можа, мне напишите асабіста, хто там 99%. Вы не агучваеце. Я думаю, что вы можете так вот нам по секрете сказать, вот мы никому не скажем. Не, будет неправильно. Спадар Артур, а мне ўсё ж таки вот цікава, адкуль у вас гэтая інфармацыя? Вы ўсё ж таки там яшчэ там дзесьці, вот мы сказали, 3 іпастасі ваши: літаратар, там архітэктара, можа вы яшчэ Ванга
Вот можете прадказваць, ці у вас нейкая з журы інфармацыя слітая? Ніякіх інсайтаў, чыста аналітыка. Вось. В прынцыпе, відавочна па все абставіны апошніх і так далей, і зоркі выпадае. Той, может, такое думаю, але агучваць не буду. Шкада. Ну нічога, вы напішыце Сергею, а мы потым... Я нікому не скажу. Гэта не я. А шкада, што не вы. Сама. Дар'я, вы з Сергеем там сустракацца не будзеце там дзе-нибудь там офлайн кавы папіць? Насамрэч будзем у хуткім часе. Ага, вы з сабой іголкі не забудьце ўзяць, вы ему калі будзе упірацца пад ногці, тады вот заганяйце, каб прызнаўся. А я буду з холоднай зброяй, насамрэч. Добра, давайте працягнем. У мяне тут есть такі невялічкая загатовачка па пытаннях, і я звярнуся да гаспадара Артура. Так, у 2010 годзе вы працавалі мастаком-пастаноўшчыкам у фільме Андрэя Кудзіненкі «Масакра», сцэнарый якога быў напісаны паводле легенды пра Локіса. Вы тады натхняліся гэтым сюжэтам і задумалі стварыць кнігу, ці гэта як адбылося? Адбылося так, што я на самой справе працаваў з Андрэем над «Масакрай», якая па матывах Локіса была, о легенде Локіса створана. З некалькіх гадоў я паселіўся ў тым месцы, дзе уласна радзіма Локіса, яго радавое гнездо. Вось, на Лынтупшчыне. Ведаеце, ведаюць Локіс, факт, што радзіма Локіса якраз на Лынтупшчыне, дзе зараз уласна жыву. Ось, бо там знаходзіцца ёсць даследчык, які вывучаў гэта пытанне, Алесь Гарбуль. Ось, і ён быў вельмі пераканаўшы, што гэта легенда, то есть мы я спавёў шляхціч Даўгяла, які ён такі знаходзіўся там недалёка ад Лынту. Ось, у Марымэ на самой справе ёсць нават наш эпізадычны Даўгяла, такі літоўскі страх. Але спаўніла, потому што это літоўская легенда, то есть як бы, ну, літоўская легенда, але маецца на увазе, што гэта літоўская, маецца на увазе гістарычна Літва. Та Літва, якая там зараз Літва, это наша Літва, ось гэта частка рэгіён, дзе я зараз жыву. І вельмі шмат сведчанняў, і такім вельмі важным з іх топоніміка гэтага месца, гэтых месц. І там на Лынтупшчыне знаходзіцца важное место, якое называется Лакаварс, брама Локіса. Это як бы гістарычная топоніміка, назва у перакладзе з сучаснай літоўскай партыі. Ось брама, а Локіс гэта ёсць пераваротень. У літоўскай ёсць два значэння. Мішка звычайна ёсць, медведь пераваротень гэта Локіс. Лакаварс гэта ёсць брама Локіс. Ёсць гэта такі курган, зарослы ўжо лесам, але вельмі такой энергетыкай. Ну там што там як бы інфернальная, вось нешта, інфернальная сутнасць. Кстати, кажучы, я потрапіў у гэтай мясціны якраз Локіса, і як бы да того, як жыве народ, як жыве псіхолог. І у меня з'явілася ідэя праз нейкі час напісаць такую гісторыю, а што было б, калі Локіс в наши дни. Первородки с вами жили и зараз, разом с нами, побыть с нами. Невеликий
як Линту, гэта не абавязкова, просто такім невялікім рускім мястэчку жывуць перавараты. Вось. І раз на год госці зжираюць. І весь поселок жыве ў страху, бо ніхто не ведае, хто яны, іх ловіць не могуць поймаць і на свайго суседа, бо невядома, хто гэта, як бы іх ніхто не бачыў, гэтых перавартаў, а можа іх няма, можа гэта страх такі, які застаўся як бы яшчэ по часу, яшчэ, скажем, у штукі, там 100 гадоў, 10 таму. І так, тым не менш, як бы, весь поселок жыве ў страху, і тут прыязджае ось наш герой романа, які як бы раптам оказывается у гэту гісторыю Шакана, і ён мусіць там здараецца чарговае забойство, ось знаюць чарговую ахвяру, і все подозрения падаюць на яго, і ён як бы все спошны ўлікі на яго, кажуць, ён мусіць весці свое даследаванне, каб ощутить свое имя. Я хотел начать такие белорусский Твин Пикс. То, что отбывается, вот маленький поселок, и вот там как бы вот наш герой ходит по поле, вот по таким вот дивным зачарованным поле, и шукая вот логиса. А чи он ёс это логис? Никто же его не бачит, никто не ведает. А может этих людей, как бы, вот это жест бригадира съел, и не сапраўдны звер, сапраўдны медведь, ніхто гэта не ведае, але ўсё роўна это стаецца. Ну вось такая гісторыя, якая наткнула мяне вось як бы гэты край, дзе я гадамі жыву. Дякую вялікі, спадар Артур, за адказ на пытанне. Я б хацела звярнуцца зараз да Сергея. Мне ёсць іншае пытанне па кнізе, якая ўдзельнічае у прэміі Гідройца «Акварыум». Вось у ёй ты вельмі шмат увагі надзяляеш музыцы. І менавіта там сустракаюцца розныя пералічэнні той музыкі, якая падабаецца альбо з'яўляецца саундтрэкам жыцця розных герояў, да, якія ёсць у кнізе там Плэсіба, Акіян Эльзы, Дельфін. Скажы, калі ласка, наколькі ты спісваў музычныя густы сваіх герояў з сябе, і што ты сам увогуле слухаеш, ці часта слухаеш, ці любіш хадзіць на канцэрты? Я вельмі люблю музыку, я з дзяцінства звязаны з ёй, і я раней вучыўся у музычнай школе на кларнеце, на дадзены момант граю на барабанах і на кларнеце, і я, усё сваё жыццё я вельмі цікаўлюся музыкай, і ў мяне розныя погляды і густы на яе. Я кожны дзень яе слухаю, кожны дзень у мяне штосьці, альбо аўдыёкніга, альбо нейкі альбом у машыне, дома часта, падчас працы, калі пішу таксама. І гэтай музыкі ў мяне так шмат, што яна для мяне часта асацыюецца з успамінамі. То бок, вось, напрыклад, у маёй жонкі лепшыя ўспаміны — гэта пахі. Яна, калі адчувае нейкі пах духоў, напрыклад, нейкіх спецый, то яна можа ўзгадаць штосьці ў жыцці, што было, штосьці рамантычнае ці цікавае. А для мяне любая музыка адразу штосьці нагадвае, нейкія ўспаміны. Таму я вельмі шмат прапісаў гэтай музыкі менавіта ў адносінах у кнізе, каб паказаць, наколькі гэта звязана, у прынцыпе, з пачуццямі. І тое, што я там пішу, гэта мае больш густы. Я гэтыя густы дадаю да персанажу, да галоўных герояў. І гэта, вельмі маленькі працэнт ад таго, што я вельмі люблю слухаць і слухаю. У мяне, напрыклад, я ў 2018 годзе, у 2018 годзе у Сіцыліі сустрэў Тома Йорка з Radiohead, які проста гуляў за сваімі дзецьмі, сынам і дачкой. І
Мне нават не трэба было хадзіць на канцэрт, я просто яго сустрэў. Вось так вось просто падышоў да яго, паціснуў руку, пагутарыў. А гэта для мяне адзін з самых знакамітых і моцных музыкаў. Я свайго сына назваў Томам, бо я тады Тома Йорка, мне здаецца, не просто так сустрэў. Мы абмяркоўвалі жонкай за некалькі дзён да сустрэчы з ім пра тое, што ён адмяніў канцэрты. Бо у яго была жалоба, там жонка памерла, ён адмяніў літаральна усе канцэрты наперад. Я кажу, што мы ніколі не трапім на яго канцэрт. Я яго сустрэў просто так у Сіцыліі. Неверагодная гісторыя, насамрэч. Так сустрэць музыку, на якога хацеў схадзіць, і як бы магчымасці не было, это такая верагоднасць, шанс на мільён. Да. Дзякуй вялікі за падрабязны адказ. Можа быць, Зміцер хацеў бы штосьці удакладніць далей у Артура. У нас, дарэчы, ёсць адно пытанне з чата, якраз такі да яго. Я магу, напэўна, агучыць, ці Зміцер вы? Да, калі ласка, калі ёсць, тым больш, што нейкія пытанні. Адзінае, што вот сапраўды нешта не вельмі значна, скажем так, выправілася сувязь са спадаром Артурам. Я ведаю, што тэставалі днём сувязь, і было нібыта ўсё нармальна. Спадар Артур, можа, вы з таго часу паміж тэставаннем і цяперашняй размовай там уключылі якую-нибудь праграму, якая зараз цягне інтэрнэт? На жаль, не. Нічога не ўключаў, выключаў, просто зараз весь пад'езд сидзіць у інтэрнэце. І у нас як бы так званы хуткасны інтэрнэт, які там мусіць быць хуткасцямі летаць. А вось калі час пік, прыходзіць весь пад'езд у інтэрнэт, і все, і ён кладецца. Таму у мяне ў Каптаронах значна лепшы інтэрнэт, чым на жаль, вельмі пробашаюся шаны, што мне амаль не чуваць. Тут у меня все отключено. Я выключил все, что мог. Бывае. Дар'я, тады давайте пытанне з чату. Добра. Пытаецца Вольга. Пытанне да Артура Клінава. Ці магчыма ў Беларусі набыць шалом на сёння, і перадае вам шчыры дзякуй за ваш уклад у сучасную літаратуру. Артуру і Андрэю перадае шчыры дзякуй, напэўна. Андрэю не ведаю нават якому, дарэчы. Можа быць, яна хацела напісаць Сергею, тады гэта было б лагічна. Вось такое пытанне. Ёсць у нас і Андрэі годныя сярод літаратараў, можа каму-нибудь з іх. Перададзім Хадановичу. Так. Дякую вялікі за пытанне. На жаль, беларускі шалом уже давно, конечно, наклад скончыўся. Я вельмі хачу ее перавыдаць, зрабіць другі наклад. Мы зараз падорожны па горадзе Сонца. Але гэта зойме, конечно, пэўны час. Але з другого боку, я все-таки думаю, что хутчэй мы зробім аўдыоверсію шалома и выкладзем ее в интернет. Я хочу выкласці в интернет бесплатно, как бы просто. То есть я думаю, что это будет, мабуть, хутчэй, чым з'явіцца выданне. А на жаль, прыоритет, конечно. Дякую. И Андрею передам привітанне, про кого размова. Ага, бачыце, там раскрылася нейкая для спадара Артура, прынамсі, таямніца, пра якога Андрэя шла размова. Думаю, што як і ў выпадку з пераможцам прэміі ён нам не скажа, хто это там так насамрэч. Не, мы партызаны. Да, партызаны, гэта я ведаю. Ой. Так, што, можа быць, да Сергея. Дарэчы, пытанне мне падказалі. Я, прызнаюся, не ведаў такой акалічнасці, але сапраўды цікава. Вот пытанне. Апошнім часам вы пішаце кнігі пад сваім уласным імём. Але ў вас ёсць яшчэ і такое альтер-эго ваша. Александр і Бацкель.
Так вось, як вы вырашаеце наступную кнігу, хто з вас будзе пісаць, вы ці альтер-эго ваша? Ну, апошнім часам мне зручна быць самім сабой. Неяк быў час, калі вельмі падабалася пісаць кароткія тэксты пад псеўданімам. Гэта крыху так вось разнявольвала. То бок, ты быццам бы мог гутарыць на розныя тэмы. А з іншага боку, цяпер я пішу, мне здаецца, больш упэўнена. Таму мне, ну, зручна зараз быць календам цалкам. Ось. То бок мы можам не чакаць новых твораў ад спадара Александра. Да, справа ў тым, што у Андрэя Адамовіча у кнізе у песні пра Цімура там добра прапісаны адзін з персанажаў Бацкель, які там напаўбог і сябра Цімура. Мне здаецца, на гэтым вельмі класна можна паставіць кропку і больш ужо не адраджаць гэты псеўданім. Ён і так пайшоў далей за мае планы. Ага, то есть вот адным літаратарам у беларускай літаратуры стала менш. Да ён просто, бачыце, ўжо кананізаваны. Я патлумачу нашим гледачам, што мінулагодні шорт-лістар прэміі Гідройца Андрэй Адамовіч напісаў кнігу «Песня пра Цімура», у якой взяў розных персанажаў, якія існуюць, з іх імёнамі сапраўднымі, і таксама там быў персанаж Александр і Бацкель, якога Андрэй пазычыў у Сергея. І там як бы гэты персанаж вельмі у цікавых сюжэтных паваротах. І вось пра такую фінальную яркую кропку завяршэння яго кар'еры Сергей зараз спрабуе нам расказаць. Добра, цудоўна. Дзякуй вялікі за адказ. Так, спадар Артур, я б хацеў з вами пра, я не ведаю, пра беларускі фальклор пагаварыць, дакладней яго ўплыў на вашу творчасць, увогуле, можа быць, на беларускі менталітэт. Вось калі казаць пра легенду пра Локіса, чалавека пераваратня, тут ён как бы пераварочваецца ў мядзведзя, але у нас жа ж у фальклоры там і ваўкалак ёсць, там і іншыя пераваратні. Увогуле такая, ну, як бы рыса беларусаў, што ли, быць ці там паказваць сябе не тым, кім ты ёсць на самой справе. Вот увогуле гэтая рыса паказацца не тым, кім ты ёсць, наколькі яна ўсё ж таки беларусам належыць і ўвогуле як фальклор адбіўся на вашай творчасці, чым натхняліся апроч этой легенды? Так, вельмі добрае пытанне, вельмі цікавае, бо інтэрнет дазволіць, каб я яго адказаў мне. Самой справе, калі я пісаў Локіса, я ўсёй Беларусі, вось, напрыклад, место вось збудаваць такой вось міты ўсёй Беларусі. Вось у гэтай мадэлі таксама вельмі важна вось перавараць, не выпадкова з'явілася жаданне пра яго напісаць. На мой погляд, конечно, беларус ён трошку перавараціў. Тому что кожны беларус все ж таки звычайна з двойным жыццём, як бы партызаны, ведаеце. Партызан это ж таксама чалавек як бы падвойным жыццём. Трошку, ну, партызан вось. Таму, ведаеце, гэта так, важна, вельмі важна, як бы вот рыса беларуса, як бы ён мае як бы жыццё ў дзень, жыццё афіцыйна, жыццё на фасад, а патаемнае жыццё, вось, і кожны, фактычна кожны, бо мы живем в такой краіне, мы так
жылі ўжо гістарычна для выжывання, бо ведаеце, калі жывеш некалькі акупацый, то ты мусіш прыйсці, ты павінен мець это вось двойное жыццё, двойное дно, як бы усё, як бы подвойную ідэнтычнасць, ведаеце. І так, это вы слушно заважили, и вернуться до фольклора, то, конечно, я лишу, что вельми важно для меня и для русской литературы из важнейших письменников является Баршевский. Как никто раскрыл митологию своей, это вот каждый. У нас Артура зусім уже не чутно чамусьці. Да, гаспадар Артур неяк зусім губляецца сувязь. Выбачайце. Можа, я выйду праз телефон? Да, магчыма, давайте, можа быць, мы попросім. Зараз запытаемся, можна да, тады выйдзеце з гэтага камп'ютара і паспрабуйце по той же самай спасылачцы зайсці праз телефон, мы до вас далучым. Добра, зараз спрабую так. Спадзяюся, нашы гледачы прабачаць нам тэхнічныя такія нюансы. Інтэрнэт у Беларусі такі інтэрнэт. Можа быць, Сергей, вы якраз пачытаеце нам урывак з кнігі «Акварыум», якая намінавана ў гэтым годзе на найлепшую кнігу прозы Беларусі. А можна, пакуль Сергей там шукае, што ён будзе чытаць, я ў яго таксама спытаюся, вы шукайце і адказвайце на маё пытанне. Сергей, а не дадзіце пару парадаў там пачынаючым літаратарам, як стаць шорт-лістарам? Што для гэтага трэба? Я не ведаю. Не хоча дзяліцца сакрэтам, глянь. Насамрэч, гэта вельмі складана. Я не магу сказаць, што я далёка адышоў ад маладых літаратараў. Я такі ж, як і раней быў, і у мяне тэкст, шмат сумневаў, я штосьці ствараю, я спрабую сабрацца з сіламі, з думкамі і гэтак далей. Адзінае, што працуе, мне здаецца, на карысць, гэта шмат працы. Трэба пісаць, ствараць тэксты, планы, разважаць, шмат чытаць. Я слухаю шмат зараз аўдыёкніг, бо у мяне паўдні праходзіць з тэрном, шмат езжу. І гэта надае нейкія разумны розуму і ўсяго астатняга. Адзінае, адзінае гэта сапраўды быць, знайсці свой час, знайсці сваё месца, знайсці свой унутраны настрой, каб працаваць і рабіць гэта кожны дзень. Я думаю, што гэта самае галоўнае. Усё астатняе прыйдзе і натхненне, і нават калі здаецца, што няма сіл ці няма думак, просто трэба ўсё роўна сябе трэніраваць. Літаратура, асабліва проза, яна любіць, калі ты кожны дзень яе вось на гэтым трэніруешся. Ты такім чынам сам па сабе расцеш, калі штосьці ствараеш. Гэта не хвалямі прыходзіць, гэта твой унутраны рост ідзе праз працу. Вот так вот сур'ёзна ўсё, як сур'ёзны літаратар адказаў нам гаспадар Сергей. Не каб сказаў, вот памятаеце, ёсць такія, што я вот прысніў такі сюжэт, я прысніў там, як Менделеев сваю табліцу. Казалі, больш спіце, прысніце добры сюжэт і як это трэба напісаць. Рэчы, у сне таксама прыходзіць шмат розных цікавых думак. Некалькі сюжэтных там ліній ці паваротаў мне сніліся таксама. Насамрэч, мозг вельмі добра працуе, калі ты спіш. І ён можа, я часам практыкую такое, што я напісаў, ці што я планую напісаць. Я перад сном пра гэта моцна і шмат думаю, і я чакаю сна, каб гэтую праблему вырашыць. Яна сама па сабе на раніцу можа вырашыцца, бо
ты не абцяжараны штодзённасцю, ты адпачываеш ад працы, ад усяго астатняга, і сон дапамагае табе зрабіць правільны выбор. Вось бачыце, самое галоўнае правильно задать пытанне. Вот и вскрылась, так говорится, вся правда про поспех літаратурны Сергея Календы. А то пачаў нам рассказывать: больш працуйте, тренируйте, спите, Да. подумайте спачатку добра так и кладитеся спать. Все, прачнецеся раніцай, і ўсё добра. Альбо практыкуйце як Сальвадор Далі. Ён чакаў свайго моманту на мяжы абуджэння і трымаў у руках манеты, каб калі ён пачынае засынаць, яны сыпаліся ў тазік, звінелі, будзілі яго, ён адразу уставаў, не з ложка, просто падымаўся і пачынаў ўжо штосьці маляваць. Можна так рабіць? Карацей кажучы, варыянтаў безліч. Калі... Ну давайте паслухаем, што вы там нарэшце нам вырашылі прачытаць, які ўрывак? Ой, я тут вагаюся заўжды, што пачытаць з урыўкам. Ну, на пару хвілін ёсць, значит, акварыум, гісторыя аднаго юнацтва. Мама заўжды казала: Жан, ты так спяшаешься жыць, што калі табе будзе 20, ты адчуеш сябе старым і пачнеш, быццам шалёны 40-летні мужчына, шукаць матывацыю, апраўданні бязглуздых учынкаў і любошчаў. А потым раптоўна ажэнішся, а потым гэтак жа нечакана здарыцца і развод, і, дай Божа, яшчэ адзін шлюб і развод. Ты, можа, нават пасля гэтага паспакайнееш, але не таму, што ты зразумеў каханне, а з тае прычыны, што не паспеў упарадкаваць ва ўнутраных справах назапашаны жыццёвы вопыт. І да пары проста пераступаў зваленыя ў кучу мяхі гэтага досведу. Аднойчы адчыніш кладоўку, а дакладней, перад тваім носам адчыніць кладоўку тая самая жанчына, якую ты ўсё жыццё чакаў. І ўсе гэтыя мяхі адначасова на цябе і паваляцца. І калі ў цябе атрымаецца выкараскацца ацалелым ды ўцямным, то штосьці ты здолееш усвядоміць. А так, козлік мой, скачы, пакуль скачацца. Шкада, што маці ніколі не слухаеш. Жан адказваў звычайна так, каб не укручвацца ў гэтыя бясконцыя матчыны маналогі. Я цябе слухаю, усё разумею. Ён ніколі не разумеў, як маці можа яму распавядаць пра розныя рэчы, пра ягонае жыццё так псіхалагічна дакладна, хаця сама нідзе ніколі ні пра што не чула і не ведала. Толькі глядзела свае серыялы і чытала розную лухту вечарамі, кшталту раманаў пра каханне. Аднойчы яна нават запыталася ў яго, што такое поза 69, калі яны сидзелі на кухні ўвечары і па тэлевізары ішоў нейкі пахабны серыял. Не браць пад увагу меркаванне дарослых, а найперш бацькоў, Жан пачаў яшчэ са школы. Але не наўмысна. Так склалася, што залішне рана ён сам стаў дарослым. Дарослым, канешне, вельмі ён цяпер дарослы. Калі паглядзець звонку, ён быццам вярнуўся ў свае 18. Быццам 15 год стерліся з яго твару, і барада нават не дадае яму гадоў, як раней. Жан упершыню сутыкнуўся з асэнсаваннем таго, што ён нічога не ведаў пра жыццё і пра сябе. І маці мела рацыю. У яго за плячыма 2 скасаваныя шлюбы і зашмат жыццёвага вопыту. Але ўсё гэта не мае значэння. Усё гэта было з ім, але ў іншай рэальнасці. Вось ён, вось побач яна, ён і яна на ложку аголеныя. У абсалютна іншай і чужой краіне. Цяпер гэта іх горад, іх краіна, іх месца. Дзякуй вялікі. Ну што ж, выдатная, я адразу прыгадаў такую, што зараз вельмі актуальна такая прымаўка, што нас не забівае, то робіць нас мацней. Паслухаўшы гэты ўрывак, можна сказаць, што калі выбраўся жывым з-пад мяха, з-пад бульбы ці з бульбай, якім цябе прыдушыла, то ўсё наладзіцца ў тваім жыцці. Да нас ізноўку вярнуўся спадар Артур Клінаў. Давайте паслухаем, як зараз ён гучыць. Скажыце нам пару словаў. Так, прабачце, як мне чуваць?
Вось зараз Зараз. выдатна чуваць, бачыце, калі маеце свой асабісты кавалак інтэрнэта, а не агульнага, хоць і хуткаснага, то ўсё тады, знаете, ўсё вот по-беларуску сваё, оно вот лепей заўсёды мець. Дарэчы, я тады ў такім выпадку вярнуся да свайго пытання, якое вот вы пачалі адказваць вельмі так добра. Я спытаўся у вас пра вот рысу гэтую рысу ў беларускім характары ці ў характары беларусаў, якая знайшло сваё ўвасабленне ў шматлікіх легендах пра чалавека пераваратня. То ён мядзведь, як Локіс, то ён ваўкалак, то ён жаба царэўна, там ці яшчэ што-небудзь. Так вось гэтая вот пачалі расказваць про это двудушша, ці там я не ведаю, як тут правильно сказаць. Вот про гэтую рысу беларускасці, наколькі яна праўдзіва ў фальклоры адзначаная і як фальклор паўплываў, ну ці што фальклор даў вашай творчасці? Так, ну ось паспрабую еще раз сказать. Конечно, для меня вельмі важным письменником, як и для всей белорусской литературы, является Баршевский. И, конечно, его шляхціць Завальні. Чаму? Потому что там Баршевский паспрабаваў зазірнуць у эту потаемную душу народа, як бы паспрабаваў там покопаться ў гэтых прысімках як бы беларускай душы, ведаеце, у этих страхах, у этих як бы у этом як бы у яго як бы двойным у тым другим жыцці, тым жыцці, якое не на фасадзе, ведаеце. Ось. А тое, што кожны беларус в прынцыпе мае гэта падвойнае жыццё, гэта амаль навуковы факт. Вось. У той ці іншай ступені, можа, кагосьці больш, кагосьці менш, але гэта як бы ну, фактычна як бы такая традыцыя гэтага народа, якая ідзе вот як бы з той же паралелі, што партызан. Ведаеце, некалькі стагоддзяў гэты народ мусіў выжываць у вельмі неспрыяльных умовах, у умовах фактычна акупацыі. І каб выжыць у гэтых умовах, канешне, чалавек мусіў для самазахавання весці гэта падвойнае жыццё. Калі днём ён адзін, калі афіцыйна ён адзін, а патаемна ці в сям'і ён іншы. Вось. І в прынцыпе, гэта традыцыя у нас засталася, і зараз мы так жывем. Ведаеце, як бы мы ж не ведаем, што думаюць гэтыя людзі, якія вось там, напрыклад, зараз прадстаўляюць уладу, што як бы якую у іх як бы што іх там в галовах. Ці наадварот, мы здзіўляемся, што мы думалі, што ўсё так нармальна, потом бабах, і тут такая рэвалюцыя, і быццам бы адкуль яна з'явілася, а ведь яно ж неяк якраз адтуль прыходзіць, бо мы з таго як бы патаемнага жыцця беларуса. Вось. І таму, калі я пісаў Локіса, мне хацелася якраз вот паспрабаваць памацаць вось гэту тэму, вось гэту вот падвойная вось як бы падвойная ідэнтычнасць, падвойная як бы вось як бы чалавек з двойным як бы вось з патаемным жыццём, ведаеце, які кожны з нас трошку больш ці менш ступені з'яўляецца. Вось. А што тычыцца фальклора, то ён всё больш адлюстраваў тое, што як бы ёсць у рэальнасці. Ось. І якраз і Баршевскі, якраз чаму я его люблю, ён яму як нікому атрымалася вось даць вось пакапацца ў гэтых вось патаемных страхах і вось у гэтым вось як бы у другім жыцці, якое як бы не на паказ, якое мы не бачым, якое скрытае вось. Вось. Таму вось як бы калі я пісаў Локіса, я хацеў просто зрабіць такую мадэль сучаснай Беларусі. Вось. Там не толькі як бы гісторыя пра пасёлак, якім живуть перші. Це історія про те, як би живе уся Білорусь. Просто ми якби я сфокусував її на маленьку якби таку містечко, в яким в принципі та ж сама модель, яку можна якби поширити на всю країну. І той же чоловік, якби ось який якби живе ось от таким у страху, якби і не ведає сусіда, не ведає хто є Локіс, а ті він є вогуле, якби і так далі. Ось, ну от такі от чином. Ну, спадзяюся, гэтым разам мяне чуваць. Да. Гэтым разам чуваць нашмат лепей. Можна я задам такое агульнае пытанне да абодвух наших гасцей. Яно тычыцца, ну, как бы... Вот глядзіце, неяк вот ўсё ж таки рэагуюць даволі хутка на ўсё, што адбываецца там з чалавекам, з грамадствам, там на нейкія актуальныя падзеі, там паэты
музыкі, там, ну, людзі, там, скажем, кароткіх форм. І мяне недзе нават расчаравала Ганна Севярынец, калі сказала, што ну вот, каб у такой вялікай форме нейкі мастацкі твор, роман, паэму можна было пачытаць, у якім апісваліся б, асэнсоўваліся б падзеі там апошняга года 2, ну давядзецца гадоў 30 пачакаць. Там вот як вы лічыце, і ці вот так доўга давядзецца чакаць, і ці не плануеце вы у сваім жанры, стылі нейкі такі вось мастацкае асэнсаванне зрабіць? Гаспадар Артур, давайте з вас. Добра. Ну, тут нема нічога дзіўнага, бо, канешне, роман — гэта заўсёды такая вялікая форма, яна інертная, яе не напішаш ні за тыдзень, ні за месяц, ну, можа, за 2, але это будзе сыры. Все роўна, каб як бы яе зрабіць, трэба, ну, хаця бы паўгады, а то лепш год, ведаеце. І таму тое, што паэзія і музыка рэагуе на падзеі ў краіне шмат аператыўней, як бы, і вастрэй гэта абсолютна аб'ектыўна. Вось. Што тычыцца романа, то ён з'явіцца, бо, ведаеце, мы зараз перажываем вельмі востры, вельмі драматычны перыяд у нашай гісторыі, і, безумоўна, там, дзе драма, там, дзе як бы ёсць вялікая эмоцыя, там заўсёды літаратура, там літаратура цікавая, яна будзе ў гэтым, як бы, там абавязкова капацца, гэтым займацца, гэтым вывучаць. Просто пачакайце, яшчэ ж прайшло не так много часу, яны з'явяцца, гэтыя тэксты і гэтыя романы. І не праз 30 гадоў, а нашмат раней. Ось. Просто, ну, ведаеце, ну, роман — это вялікі праект, ну, в сэнсе, што вялікі па часе, па энергазатратах. То есть он не пішацца за некалькі дзён. То есть, але все это будзе, безумоўна. Сергей? Ну, у мяне я цалкам згодны з Артурам, і яшчэ б хацеў дадаць, што у мяне быў такі вопыт, я записываў вельмі, я браў, карацей, навіну афіцыйную, потым браў непацверджаныя навіны, а потым дадаваў штосьці містычнае, магічнае, і такім чынам пісаў невялікі тэкст. А па выніку ты не разумееш, дзе там насамрэч потым тое, што ты прыдумаў, а што ёсць навіна. І я падумаў, што я буду такім чынам збіраць вось увесь сусвет таго, што адбываецца навокал, пачынаючы там з віруса, лакдаўнаў і гэтак далей. І я цяпер не ведаю, калі трэба спыніцца, бо шмат разоў ты ставіш кропку у гэтай вось усёй жыццёвай літаратуры, але на наступны дзень ты разумееш, што тут далёка не да кропкі. То бок роман з'явіцца, калі беларусам стане сумна жыць. Мне здаецца так. Пакуль што не да роману. То есть пакуль вясёлае жыццё і пакуль. Да, вельмі весела, і мы пакуль што збіраем тэксты, эмоцыі, навіны і ўсё астатняе. Мы пакуль што знаходзімся вось менавіта на той стадыі, калі мы набіраемся гэтага вопыту і усяго астатняга, каб стварыць роман. А роман трэба пісаць, калі ты будзеш сябе добра адчуваць, спакойна, сумна. Да, дзіўна. Я думаў, наадварот, как бы так, на эмоцыях, на натхненні, на адрэналіне пэўным, вот оно ўсё пішацца. А тут яно плануецца, я б хутчэй так сказаў, плануецца ўсё як трэба, але трэба ж час, каб напісаць. Дарэчы, гаспадар Артур, а вот уявім сабе, што вы гэтую вот новую кнігу па, скажем, с асэнсаваннем апошніх года 2 жыцця беларусаў, Беларусі, грамадства задумалі напісаць таксама вось у такім ключы, можа быць, фальклорна-містычным. Якого б героя вы з беларускага фальклора абралі для вот галоўнага героя гэтай кнігі? Ну, это непростое пытанне. Это так адразу, мабыць, ну, трэба падумаць. Вось, я, можа, просто вернуся да Локісава, бо як не дзіўна, ведаеце,
сюжет романа Локісаў вельмі шмат у чым супал з тым, што адбывалася ў нас у краіне апошнія 2 гады. Гэта супадзенне. Роман пісаўся Локісаў у 15 годзе пачаў яго пісаць, ён пісаўся доўга, бо з вялікімі перырывамі, вось у 18 закончыў, але я маделяваў такую мадэль такой Беларусі, вось як бы, і ведаеце, і калі як бы ее, ну, калі яна правильно выставлена як бы параметры матэматычныя гэтай мадэлі, то яна як бы спраўдзіцца. Так вось тое, што адбываецца ў рамане, фактычна один у один повторилось в реальности. Хотя это, как бы, это не кажу, что про некое пророцтво. Это просто змоделированная система, якая как бы, значит, была на правильных посылках. Бо я еще не рассказал другую частку романа, я не хотел рассказывать, но уже раз размова пошла, бо это поселок, який жил у страху долгие годы, урэшце прыходзіць да высновы, што каб выйсці з гэтай сітуацыі, ему трэба зрабіць майдан. І вось другая частка Локісаў — это якраз гісторыя майдану ў пасёлку. І вось якраз гэтая частка, яна вельмі карэлюецца, вельмі паралельна таму, што адбываецца. Хаця я кажу, што як бы усе супадзенні выпадковыя, кажуць, але в пэўным сэнсе такое прадчуванне таго, што вот адбылося, яно в рамане ёсць. Што тычыцца новага, ну, не ведаю, мне цяжка сказаць, але я, можа быць, згодзін з Сергеем у адным вельмі важным моманце, што для того, каб напісаць вось гэта, конечно, драма, гэта вельмі важна для літаратуры, это вельмі важная крыніца літаратуры. Калі яна ёсць, то, конечно, літаратура, роман появится. Але другой вельмі важный момент — это автор мусіць мець пэўную дыстанцыю от этой драмы. Бо калі ты живешь у стрессе вельмі цяжка пишется. Вельмі цяжка. І вось як показала практика апошняга года, і те люди, письменники, з якім я камунікую, і вось хто як бы пішыць і займаецца гэтым професійна шмат гадоў, усе кажуць, ну, многие кажуць, что я не могу ничего писать. Потому что вот менавіта тому, что вот это вот, калі ты живешь у стрессе, то пишется самой справе вельмі цяжка. То есть это с великой, как бы, вот как раз у поэзии тут простее, а вот когда вот великую форму пишешь вот в таким стане, то есть повинна мусить быть дистанция, мусить быть некое супокоение, вот некая оторванность от того, что ты пишешь. И вот тому вот тут я с Сергеем, конечно, згодны. То есть это літаратура повстання, и она уже, напевно, повстає, але кажу, тут как бы мусить пройти некий час и з'явіцца такая вось дыстанцыя. Зразумела. У нас ёсць яшчэ одно пытанне з Ютуба. Ольга зноў пытаецца, што вы чытаеце зараз, ці можете подзяліцца. І да Артура пытанне, і да Сергея. Артур? Ну, ведаеце, я якраз зараз читаю тое, што мне нужно будзе патрэбна для новой кнігі. А новая кніга будзе у мяне все ж таки не фікшн, а нон-фікшн. Это як бы кніга якраз в пэўным сэнсе, якая можа будзе працягам горада сонца, але трошку у іншым, як бы у іншай оптыцы. То есть, карацей, это будзе кніжка про город утопии, город империи. Вось. Это такая, как бы, будет даследаванне, як сацыяльныя ідэі, як бы левая ідэя, правая ідэя, як яны ўплывалі на горад, як яны его трансформавалі, як яны як бы відазмянялі горад. Вось. І таму зараз я читаю якраз вот літаратура, якая мне патрэбна просто для гэтай працы. Вось. Гэта такое одно даследаванне американского ученого про доследование империи, вогуле идеи империи, вот это же как бы плюс я читаю там зараз, ну вогуле идея империи, Римская империя, там Ассирия, то есть как бы вот то, что мне зараз
цікавіць. Ну і конечно утопісты, ясна справа, як бы там другая частка это утопія, і я спрабую як бы, ну мне патрэбна просто першакрыніцы чытаць того же Платона, ведаеце, і як бы ну Кампанеллу понятно, Мора там, Сен-Симона, як бы і всіх як бы тих знаних утопістаў. Ну карацей, вось таким чынам. Добра, дзякую, Сергей. А ты што чытаеш цяпер? Падзелішся з нашымі слухачамі? У меня такие плотный зараз период с детьми. Со старейшим мы читаем Гарри Поттера, 6-я книга. Принц Полукровка у нас уже там. С малым мы читаем Тачки и Джанни Радары. А сам по себе я читаю зараз, я вельмі шмат год не мог скончыць цикл «Темную башню» Стивена Кинга. У меня нарэшце апошняя книга. Здорово. Я спадзяюся, што нашы слухачы атрымалі парады, што можна пачытаць, чым можна натхніцца. Зміцер, а у вас яшчэ засталіся пытанні, ці мы можам уже паціху завяршаць? Ну, я думаю, что мы будем паціху завяршаць. Безумоўна, знайшліся б у нас яшчэ пытанні, пра што пагаварыць, але думаю, что мы зробім гэта, ну, напрыклад, з Сергеем у межах праграмы «Ідэя X», пашукаем з ім нацыянальную ідэю са спадаром Артуром, мы гэта ўжо зрабілі, але у нас будзе нагода сустрэцца ў эфіры Еўрарадыё, калі ён выдасць сваю новую кнігу, і мы абмяркуем, паглядзім, што ж ён там, якія прагнозы зрабіў, каб потым казаць, што гэта ўсё выпадковасці. Кнігу я пісаў даўно, як Марціновіч рэвалюцыю, потым будзе расказваць. Но тым не менш з цікавасцю чакаем, зычым кожнаму з вас поспехаў у літаратуры, у прэміях і ў іншых шорт-лістах. Дзякуй вялікі. Дякую. Дякую таксама. Дякую, да пабачэння. До побачення.